Уяві, самы звычайны прадмет, ён ёсць на кожнай кухні. Ён пахне дзяцінствам і домам. Мы рэжам яго на сняданак, бярэм з сабой у дарогу. Ён проста хлеб. А што, калі я скажу, што гэта не проста хлеб? Што за гэтай лустай хаваецца цэлы сусвет? Сусвет, дзе жывуць героі, захавальнікі таямніц і нават чараўніцтва. У нас ёсць 3 прычыны даказаць гэта, 3 парталы ў мінулае. Зазірнем? Прычына першая. Размова з героем. Вось ён, хлеб вялікай айчыны. У хлеб, які прывозілі на фронт з тылу, уваходзіла 40% жытняй мукі. У апошні год вайны у такім хлебе было толькі 10%. Гэта не рэцэпт, гэта матэматыка выжывання, дзе хлеб, які быў не ежай, а жыццём. Дакрынуцца да гэтай гісторыі, значыць пачуць голас пра бабулю, якая дзяліла кавалачак на 3 дзяцей, убачыць рукі салдата, які нёс яго ў заплечніку, як самы каштоўны скарб. Гэта хлеб, які памятае не печ, а холад. Ён вучыць цябе шанаваць кожны кавалачак так, як шанавалі яго тыя, хто даў за яго ўсё. Прычына другая. Ключ ад таямнічага пакоя. А цяпер давай адкрыем патаемныя дзверы. Тут хлеб уже не ежа, а галоўны герой казкі. Гэта мова, на якой нашы продкі размаўлялі з багамі, прыродай і адзін з адным. Чаму вясельны караваль – гэта цэлая планета, а не проста булка? Навошта хлеб клалі ў ваду пры першым купанні немаўляці? А чаму хлеб-соль – гэта першае, што ты чуеш, переступаючы парог новага дома. Гэта беларускія абрады і традыцыі. Хлеб тут абярэг, пасланне, дагавор. Ён праводзіў у апошні шлях і сустракаў новае жыццё. Ты знойдзеш адказ на пытанне, а чаму мы дагэтуль так робім? Прычына трэця. Смак, якому больш за 100 гадоў. І нарэшце магія, якую можна паспрабаваць на смак. Мы проста раскажам табе рэцэпт вымнянскага хлеба. Мы дамо табе яго пакаштаваць. Пачуеш, як шуміць закваска, якую зберагалі як сямейную рэліквію. Убачыш, як цеста, замешанае на вадзе з мясцовай крыніцы, ажывае і падымаецца, быццам дыхае. А потым мы гэты хлеб спячэм, і ты зможаш адламаць кавалачак. Гэта будзе не экскурсія ў мінулае, а яго фізічная прысутнасць тут і цяпер. Паспытай, і ты адчуеш сувязь з тымі, хто пёк такі ж хлеб 100 гадоў таму назад. Гэта смак, які не купіш у краме. Гэта смак памяці. Вось і ўсё. 3 прычыны, 3 розныя віды хлеба. Салдацкі, абрадавы, хатні. Першы вучыць нас памятаць, другі разумець, трэці адчуваць. Дык які ж ён хлеб? Просты, звычайны. Прыходзь у наш музей хлеба, дакраніся да гісторыі рукамі, удыхні яе воды і задай гэтае пытанне сабе сам. Мы чакаем цябе. Тут заўсёды адчуеш тое, што здаецца самым важным.